Роман даволі складаны. Там не толькі Янка Купала, там ёсць яшчэ адзін герой з іменем Маргер Віктор. І ён мае, безумоўна, я не хаваў аўтабіяграфічныя рысы. І вось гэта пераплятенне лёсу Купалы і лёсу сучаснага паэта і ёсць така інтрыга романа. Ну, павінен быць сюжэт, які зацікаўліваў бы чытача. Калі чытаць без цікавасці будзе гартаць эту кнігу, то ён яе ніколі не прачытае. Але ўсё-такі мне ўдалося стварыць сюжэт. Хай не класічна дэтэктыўны, але ўсё ж там хочацца ведаць, што ж там будзе напрыканцы. З аднаго боку, у наша пакаленне няпросты, калі не сказаць цяжкі лёс, а з іншага ён шчаслівы. Вот ёсць матылёк, і які першым стаць матыльком спачатку у глебе чарвячком жыве, пасля галавасцікам у вадзе плава, і толькі потым ён ужо падымаецца ў паветра матыльком. Так вось, я калі быў маленькі, вельмі зайздросціў этому матыльку. За адно жыццё пражыць 3, ведаеце, гэта не кожнай жывой істоце удаецца. І выпала. Мы жылі у савецкім часе, я застаў яшчэ сталінскі час, я 46-го году. Пасля вось у савецкім іншым часе, які, ну, брэжнеўскім, так скажам, пра які ў рамане даволі шмат напісана. І нарэшце вось у незалежным часе, які аказаўся горшым і за сталінскі, і за брэжнеўскі. Гэбен-Геном – гэта іврыт. Пад Іерусалімам ёсць такое месца, якое так і называецца, і ў часы дахрысціянскія, паганскія, там ахвяры прыносіліся і так далей. І гэта перакладаецца як пекла, як гіена вогненная дакладна. Дык вось назва рамана ўзнікла як бы з адной фразы аднаго з персанажаў. Калі яго пачалі за нехрысціянскія паводзіны папракаць і страшыць пекла, ён сказаў: не трэба мяне страшыць, я ўсё сваё жыццё пражыў у пекле. І калі ўдумацца, то гэта так. Ва ўсякім разе не ў Эдэме мы жылі. Думаючы напісаць гістарычны раман, я напісаў актуальны, сучасны. Вось у творчасці ніколі не ведаеш, што і як урэшце будзе. Колькі разоў у мяне было, што я пачынаў як бы адзін сюжэт, адну тэму, а выходзіла зусім іншая. Вось ты мяркуеш напісаць, таму што пісаць умееш адно, а Бог пачынае дыктаваць іншае. Увогуле, сапраўдная літаратура – гэта дыктант. Гэта не тое, што ты сам узяў і прыдумаў. Тое, што ты сам узяў і прыдумаў, можа прыдумаць кожны. А вось тое, што табе прадыктуюць, гэта дыктуецца толькі табе. У гэтым і ёсць тая энергія, якая стварае сапраўдную паэзію, прозу, драматургію, сапраўдную музыку, выяўленчае мастацтва. Толькі гэта. Ці ты звязаны з нябесным творцам, ці ты сам па сабе. Самому па сабе, без дапамогі людзей і Бога у гэтым свеце жыць вельмі непроста. Я спадзяюся, што моя новая кніга, якая дапамагла ўжо мне, дапаможа і тым, хто яе прачытае. Наш бел чырвона-белы, наш сцяг, наш сцяг, наш сцяг.